Старэйшы брат Лукашэнкі і яго ганарлівыя заявы, дзіўныя вобразы Прыгожына і фота з яго асабняка, а таксама сапраўдная прычына смерці маладога міністра і новае слова ў рэпрэсіях супраць беларусаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 6 ліпеня. Лукашенко сёння правёў вялікую сустрэчу са сваімі прапагандыстамі і журналістамі замежных СМІ. Нагаварыў ён там, як звычайна, 40 бочак арыштантаў, але ёсць і моманты, на якія варта звярнуць увагу. Так Лукашенко зноў выказаўся пра ядзерную зброю і зноў папалохаў, што калі будзе агрэсія ў яго бок, то ракеты ён запусціць імгненна, а цэлі, маўляў, ужо вызначаныя. Пасыл стандартны: вы нас не чапайце, да нас не лезьце, а мы ў сябе тут будзем рабіць усё, што захочам. Таксама Лукашенко заявіў, што ўсе ядзерныя боегалоўкі Расія перадасць у Беларусь да канца года. А гэта трохі дзіўна, бо спачатку планаваўся пачатак ліпеня, а пасля Лукашенко і ўвогуле запэўніваў, што частка ўжо ў Беларусі. Дык што, атрымоўваецца, блефаваў? Заходнія журналісты закранулі і вострыя тэмы. Французская журналістка спытала Лукашенку, ці правільна ён зрабіў, падзяліўшыся з Расіяй часткай беларускай незалежнасці, каб застацца ва ўладзе. Ён назваў пытанне дурным, але адказаў, запэўніўшы, што нічога нікому не аддаў. Але ж калі зайшла гаворка пра саміт ААН у восені, то Лукашенко заявіў, што тут трэба параіцца са старэйшым братам. Маўляў, без яго не паеду. Пад старэйшым братам тут маецца на ўвазе Пуцін. Ну, вось такія сваякі. Таксама Лукашенку спыталі і пра сітуацыю вакол ПВК Вагнера. Адказ быў такі: наймітаў на тэрыторыі Беларусі пакуль няма. Яны знаходзяцца ў сваіх палявых лагерах на фронце. Што тычыцца самого Яўгена Прыгожына, то, па словах Лукашэнкі, ён таксама знаходзіцца не ў Беларусі. Прыгожын цяпер у Расіі, а канкрэтней у Санкт-Петербургу. Адказнасць за іх, як звычайна, Лукашенко пераклаў на Расію. Маўляў, як там самі вагнераўцы і Прыгожын дамовяцца з расійскім кіраўніцтвам, так і будзе. Калі захочуць размясціцца ў Беларусі, калі ласка, без праблем. Лукашенко таксама заявіў, калі ж прыгожынскія найміты ў нас і з'явяцца, то, маўляў, нічога страшнага. Ён рызык у гэтым не бачыць. Наадварот, адной з умоваў размяшчэння вагнераўцаў у Беларусі будзе іх выкарыстанне Лукашэнкам, калі нешта будзе пагражаць яго рэжыму. Увогуле, лукашэнкаўская задаволеная рыторыка пры абмеркаванні вагнераўцаў у Беларусі нагадвае яго захопленыя прамовы пра ядзерную зброю. У абодвух выпадках ён радуецца, што ёсць чым папалохаць Захад, і расказвае, як гэта ўмацоўвае бяспеку яго рэжыму, ігнаруючы пры гэтым усе рызыкі. А рызыкі тут дакладна ёсць, што ў сітуацыі з ядзернымі ракетамі, што ў сітуацыі з байцамі Прыгожына. Што гэта за рызыкі і чым можа скончыцца сітуацыя, усе бачылі на свае вочы толькі 2 тыдні таму. Тут міжволі напрошваюцца паралелі з 20-м годам. Ніякія тэлеграм-каналы ці апазіцыя не змаглі б вывесці людзей на вуліцы, калі б не цынічныя паводзіны Лукашэнкі ў сітуацыі з каранавірусам, калі б не нахабная фальсіфікацыя выбараў і нелюдская жорсткасць сілавікоў пасля. Усе галоўныя праблемы тады Лукашенко фактычна стварыў сабе сам, уласнаруч, знаходзячыся ў шчырай упэўненасці, што паступае правільна. Магчыма, тое ж самае і адбываецца зараз, і з ядзернай зброяй, і з Вагнерам. Не выключана, што Лукашенко зноў стварае сабе сітуацыю, якая, прабачце за каламбур, выбухне ў будучыні, але ён зноў гэтага не разумее. Нечаканыя падрабязнасці пра загадкавую смерць маладога чыноўніка. 4 ліпеня раптоўна памёр міністр транспарту Алексей Аўраменка. Прычыны смерці не агучваліся. Дзяржаўная прэса толькі адзначыла, што смерць была заўчаснай. Пра хваробы таксама нічога не казалі, ды і Аўраменка быў зусім не стары. Усяго толькі 46 гадоў. Але па нашай інфармацыі чыноўнік скончыў жыццё самагубствам. Адбылося ўсё на яго лецішчы. Прычыны мы пакуль высвятляем. А сёння прайшла цырымонія развітання і пахавання Аўраменкі. Прысутнічала шмат высокіх чыноўнікаў, але Лукашэнкі не было. Толькі прыслаў вянок. Тут нагадаем, што некаторыя нашы крыніцы паведамлялі, што і смерць міністра замежных спраў Макея ў восені 22-го года таксама была самагубствам. Праўда, на яго пахаванне Лукашенка ўсё ж прыйшоў. Жудасная гісторыя з магілёўскай турмы. Былы палітвязень і блогер Александр Кабанаў са спасылкай на свае правераныя крыніцы сцвярджае, што каля месяца таму ў гэтай турме адбылося крывавае забойства. Адзін зняволены лязом ад брытвы парэзаў горла іншаму, прычым так, што ледзь не адрэзаў таму галаву, лязо захрасла ў хрыбетніку.
Па словах Кабанова, абодва мужчыны сядзелі не за палітыку. Нападнік быў асуджаны на 10 гадоў за наркотыкі і гвалт над сваёй цяжарнай жонкай. Яго ахвяра даўно сядзела за забойства, атрымаўшы прысуд у 17 гадоў. Што магло стаць прычынай такой крававай расправы, дакладна невядома. Але Кабанаў звяртае ўвагу, што забіты быў правакатарам, якога выкарыстоўвалі сілавікі. Блогер расказвае, што і сам перасякаўся з гэтым чалавекам падчас свайго зняволення. Задачай правакатара было падставіць палізняволенага ці справакаваць на бойку, каб пасля чалавека маглі судзіць за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі і накінуць яшчэ пару гадоў. Так што працягнем сачыць за гісторыяй, бо Кабанаў сцвярджае, што агучаная толькі частка ад усёй інфармацыі. Новае слова ў рэпрэсіях супраць беларусаў. Лукашэнкаўскія спецслужбы проста на мяжы прымушаюць беларусаў адмаўляцца ад картак паляка, а інакш пагражаюць суткамі. Справа ў тым, што памежнікі бачаць па нумары візы, што яе выдалі ўладальніку карткі паляка. Такога чалавека адразу адпраўляюць на размову з супрацоўнікам КДБ. Спецслужбісты прапануюць, каб чалавек проста на месцы нібыта добраахвотна адмовіўся ад карткі паляка, адразу ж пры іх напісаўшы заяву на імя польскага консула. Калі адмаўляешся, пачынаюць пагражаць затрыманнем і суткамі. Па інфармацыі праваабаронцаў вядома ўжо мінімум пра дзясятак такіх выпадкаў, але і гэта яшчэ не ўсё. Выходзіць на новы ўзровень сістэма грашовых пабораў за данаты ў незалежныя фонды. Вось што праваабаронцам вясны расказаў беларус, якога выклікалі ў КДБ у маі. Мужчына кажа: КДБшнікі знайшлі, што ў 2020 годзе ён пералічыў $400 кудысьці праз Facebook і упэўнена заявілі, маўляў, значыць, данаціў у Байсол ці Байпол. Яму пачалі пагражаць крыміналкай за фінансаванне тэрарыстычнай дзейнасці, а гэта на хвіліначку ад 8 да 12 гадоў турмы. Тое, што ў 2020 годзе ніякімі забароненымі ці экстрэмісцкімі фонды яшчэ не прызналі, КДБшнікаў не цікавіла. Папалохаўшы крыміналкай, мужчыну прапанавалі перавесці грошы на рахунак рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра анкалогіі і медыцынскай радыялогіі імя Александрова. А таксама мужчына мусіў абавязкова напісаць прызнанне, што фінансаваў тэрарыстычную дзейнасць. Калі ж гаворка зайшла пра суму гэтай так званай кампенсацыі, адказ быў вельмі нечаканы. Спецслужбісты заявілі, што раней лічылі суму ў 10-разовым памеры ад даната, а цяпер у некаторых выпадках да 100-разовага памеру. Мужчыну, які заданаціў $400, яны заявілі, што цяпер трэба сплаціць ад 8 до 20 тысяч, ну і даляраў, само сабой. Пры гэтым у КДБшнікаў на руках яшчэ і заставаўся б ліст з прызнаннем суразмоўцы ў фінансаванні тэрарызму. На яго лагічнае пытанне, а ці будуць нейкія пісьмовыя гарантыі, што пасля аплаты кампенсацыі яго не пасадзяць, выкарыстаўшы гэтае прызнанне, спецслужбісты адказалі: ну, а якія тут гаранты? Мы вось тут дамаўляемся і ўсё. У выніку мужчыну далі некалькі дзён, каб сабраць неабходную суму, але ён прыкінуў усе рызыкі і выехаў з Беларусі. Персанальныя звесткі карыстальнікаў інтэрнэт-крамы востраў Чысціні трапілі ў сеціва. Прычым гэта адбываецца ўжо ў другі раз. Нехта ўзламаў інфармацыйную сістэму кампаніі «Захад Хімгандаль», якая валодае сеткай крамаў. Цяпер зламыснікі выставілі на продаж базу даных, у якой утрымліваюцца персанальныя звесткі больш за 730 тысяч карыстальнікаў рэсурсу. Што тут можа быць небяспечнага? Патлумачым, такія базы карысныя для махляроў. Яны могуць выкарыстоўваць даныя для званкоў нібыта з банкаў альбо міліцыі, каб пераканаць чалавека даць доступ да рахункаў ці картак. Таму, калі вам тэлефануюць, напрыклад, банкаўскія работнікі, не саромейцеся спытаць імя, прозвішча суразмоўцы і яго пасаду. Пасля пакласці слухаўку, знайсці нумар банка і самастойна туды перазваніць. А калі з вамі звязваюцца праз нейкі месенджер, той жа Telegram ці Viber, гэта 100% спроба разводу. Не верьте, не рэагуйце, не размаўляйце. Пакладзіце слухаўку і заблакуйце нумар. Спіс прадстаўнікоў фаўны, якія гуляць па гарадах Беларусі, усё пашыраецца. Раней заўважалі ласёў, баброў, каля гарадоў нават мядзведзяў. А цяпер проста пасярод праспекту ў Століны шпацыраваў самы сапраўдны паўлін. Адкуль экзатычная птушка ўзялася ў горадзе, пакуль не зразумела. Але што будзе далей? Сланы ў Мазыры? Дыназаўры ў Жабінцы? Будзем сачыць за сітуацыяй. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.